Апошнім часам пачаліся ізноў дыскусіі сярод беларускай апазіцыі, якую стратэгію трэба займаць у адносінах да Лукашэнкі, ці варта далей займацца ціскам, ці, можа быць, трэба ісці на нейкія перамовы. Я вот это все читаю, і такое лагічнае пытанне: а пра што вы ўвогуле гаворыце? Хто на каго цісне? Вы можете толькі ездзіць по канферэнцыям, імпрэзам, вечарынам, вы реально не ўплываеце на працэсы, которые зараз адбываюцца. Да? Яскравы прыклад вось вызвалення палітвязняў. Да? То бок амерыканцы націснулі на Лукашенко, Лукашенко вызваліў там частку палітвязняў. Да? Ці удзельнічала ў гэтым там беларуская апазіцыя? Не удзельнічала. Да? То бок ваша реальная палітычная вага, яна 0. Вы нават не карыстаецеся даверам сярод тых беларусаў, якія выехалі в эміграцыю. Вас гэта людзі, яны не прызнаюць ваше лідарства. Вы для нас ніхто, вы просто кучка уёбков, которые піляць гранты. Я кажу як ёсць. Я не выдумываю там штосьці, не накручиваю. Вас гэта людзі не паважаюць. Яны не чытаюць ваши тэлеграм-каналы. Да? Яны вас не слухаюць. Вы ніхто, вас зваць ніяк. І калі там в 2020 годзе частка людзей вам давярала, вам верыла, зараз вам ніхто не верыць. Вы просто палітычныя махляры, которые прыкрываецеся імем Беларусь для того, каб далей сидзець на грантах і не хадзіць на працу. Таму такія думкі. Калі вы згодныя, не згодныя, пішыце каментары, ставце падабайкі, расшарывайце гэта відэа. Жыве Беларусь!